Жыжаль – бог агню, якога шанавалі нашыя продкі. Акрамя таго, Жыжаль быў богам кавальскай справы. З даўняга-даўняга часу, ад пакалення да пакалення, перадаюцца легенды пра цёплага бога Жыжаля. Жыве ён у самых глыбінях зямлі, куды ніводнае чалавечае вока не зазірала. Калі ціхенька ходзіць па сваім падземным царстве, тады проста сагравае зямлю, а калі пачне спяшацца ды бегаць, выбухаюць сапраўдныя пажары, ажно на паверхню вырываецца полымя. Гараць тады лясы і нівы, загараюцца нават балоты, дзе чэрці з нячысцікамі ад людзей пахаваліся. Бывае Жыжаль і ўпартым, і злосным. Калі ўнадзіцца ды разахвоціцца, шмат шкоды наробіць людзям пажарамі ды засухай на палях. А як нагуляецца ў волю, калі надакучыць па свеце лётаць, супакоіцца, падабрэе, зноў у зямныя глыбіні апусціцца, каб знутры зямлю саграваць. На паверхні ж усё і тое на памяць пра сябе пакіне. Таму і кажуць людзі, што Жыжаль пасяліўся ў кожнай хаце, спіць сабе да пары да часу ў печы, хаваецца ў рубцы, туліцца на прыпечку. Яму ніколі няма адпачынку, днём і ноччу шчыруе ахоўнік цяпла і жыцця. Не спіць ні зімой, ні летам, ні на хвіліну не зводзіць вачэй. Ведае, што калі засне, то зюзя адолее яго, і запануюць на свеце тады холад і смерць. Без цяпла, вядомая рэч, нішто жыць не можа, а дзе цяпло, там радасць, там згода, там жывое жыццё віруе. Таму людзі навучыліся шанаваць і падтрымліваць Жыжаля, паважаць яго старасць, моц і магутнасць. Шмат песень, казак, легенд, прыказак, выслоўяў, загадак складзена пра агонь, пра Жыжаля. Лічылася, што агонь валодае незвычайнай ачышчальнай сілай. Таму ноччу на купалле палілі вогнішчы, скакалі праз агонь, а пасля шукалі чароўную папараць кветку, агеньчык якой павінен прынесці шчасце. Людзі заўсёды ведалі аберагальную сілу агню. Лічылася, што найбольш карысны жывы агонь, здабыты трэннем дрэва аб дрэва. Такі агонь лечыць хворых, яшчэ дужэйшымі робіць здаровых, праганяе з хаты нячыстую сілу, надзейна разганяе цемру і холад. Нельга было кідаць у агонь нічога дрэннага, нячыстага, бо гэта знявага бога агню. Ласкавы агонь заўсёды дадаваў чалавеку радасці, добрага настрою, святочнасці. Нездарма вабяць да сябе купальскае вогнішча, пастухова цяпельца, прыветны агеньчык у начным акне. А людская радасць, выкліканая агнём, дагэтуль жыве ў каляровых ілюмінацыях, квяцістых феерверках, маляўнічых салютах.